Вітаю ў праграме «Дыскусія». Сёння мы звяртаемся да аднаго з самых вызначальных моментаў у кнізе быцця, да закліку Абрама. Гэты кароткі ўрывак, які мы разглядаем праз прызму каментарыя Марынаэль Табю, стаўся паваротным пунктам для трох сусветных рэлігій. Так, сапраўдзі, это ж пачатак велізарнай гісторыі. І ў самым цэнтры гэтай гісторыі ляжыць абяцанне, якое, выклікае спрэчкі і па сённяшні дзень. Бог кажа Абраму: «У табе будуць благаславенныя ўсе народы зямлі». Менавіта. І вось тут, уласна, і пачынаецца наша дыскусія. Наш цэнтральнае пытанне. Ці была гэтая фраза з самага пачатку декларацыяй універсальнай місіі, нейкага глобальнага плана, які ахопліваў усё чалавецтва? Я буду абараняць пазіцыю, што так, універсальнасць была закладзена ў самым сэрцы гэтага першапачатковага закліку. А я, са свайго боку, паспрабую паказаць, што такое разуменне – гэта вынік вельмі доўгага і, я б сказаў, часам балючага тэалагічнага развіцця, што першапачатковы сэнс быў значна больш вузкім, а поўнае ўсведамленне універсалізму прыйшло да Ізраіля ледзьве на 1000 гадоў пазней. Добра. Мая пазіцыя грунтуецца на тым, што універсальны маштаб не быў нейкім дадаткам ці, скажам, паэтычным упрыгожваннем закліку Абрама, а ягонай сутнасцю. Калі мы чытаем тэкст абяцання «У табе будуць благаславенныя ўсе народы зямлі», ідзе ў адным шэрагу з асабістымі абяцаннямі нашчадкаў, вялікага імя, зямлі. Каментарый Табю падкрэсляе тут фундаментальны прынцып. Ніводнае сапраўднае пакліканне не даецца для эгаістычных інтарэсаў таго, каго клічуць. Яно заўсёды скіравана на служэнне іншым. Таму, на маю думку, выбар Абрама і стварэнне з яго вялікага народа былі не самамэтай, а інструментам для рэалізацыі значна большага, глобальнага Божага плана. Гэты план з самага першага моманту быў скіраваны на ўсё чалавецтва. Асабістае благаславенне і ўсеагульная місія тут проста непадзельныя. Яны з самага пачатку былі двума бакамі аднаго медаля. Я падыходжу да гэтага крыху з іншага боку. Я не адмаўляю, што ў тэксце ёсць, скажам так, зерне універсалізму, але я перакананы, што яго поўны сэнс не мог быць зразуметы ні самім Абрамам, ні яго бліжэйшымі нашчадкамі. Давайце, паставім сябе на яго месца. Што ён чуе? Пакінь сваю зямлю, свой род. Гэта ж велізарная ахвяра. Узамен яму абяцаюць вельмі канкрэтнае, зразумелае і жыццёва важнае для чалавека той эпохі рэчы, нашчадкаў, якія працягнуць яго род, і вялікае імя. Менавіта на гэтым робіцца акцэнт у апавяданні, і каментарый прямо на гэта ўказвае. І вось гэта, я лічу, ключавы момент для маёй пазіцыі. Гэтага не зразумелі адразу, толькі пасля доўгага адкрыцця завету вернікі змаглі спасцігнуць усю праўду. І аўтар нават дае дакладную дату гэтага адкрыцця – часы выгнання ў Вавілан, 6 стагоддзя да нашай эры. Таму для мяне усвядомленне універсальнай місіі – гэта не тое, што было дадана ў поўным аб'ёме на старце, а вынік шматвяковага гістарычнага і тэалагічнага опыту, вяршыня, на якой Ізраіль узышаў значна пазней. Добра, давайте тады паглыбімся ў сам тэкст абяцання. Вы кажаце пра зерно універсалізму, але мне здаецца, гэта значна больш, чым проста зерно. Каментарый Табю прапануе два магчымыя пераклады фразы «У табе будуць благаславеннія». Першы, што Абрам стане прыкладам, узорам благаславення, і людзі будуць казаць «Няхай Бог благаславі цябе, як Абрама». Гэта такая, пасіўная роля. І цалкам зразумелая для таго часу. Ты будаш настолькі паспяховым, што тваё імя стане сінонімам поспеху. Гэта выдатна ўпісваецца ў логіку асабістага абяцання. Так, але ёсць і другое значэнне, якое аўтарка лічыць больш глыбокім. Не проста «як ты», а «праз цябе». Значыць, што Абрам становіцца не проста прыкладам, а каналам, інструментам, праз які Божае благаславенне актыўна распаўсюджваецца на ўсё чалавецтва. Гэта ўжо не пасіўная, а актыўная роля. Праект Бога з самага пачатку пераўзышвае самага Абрама, і вось гэта фундаментальнае адрозненне. Гаворка не пра тое, што ты будзеш благаславенны і ўсе ўбачаць, як гэта выдатна, а пра тое, што праз цябе благаславенне атрымаюць усе. Але ж пачакайце, вы ігнаруеце наступных ж сказ. Адразу пасля гэтай велічнай фразы пра ўсе народы ідзе вельмі канкрэтнае і, я б сказаў, абмежавальнае ўдакладненне.
«Я благословлю тых, хто цябе благословляе, таго, хто цябе праклінае, я адкіну». Як гэта спалучаецца з безумоўнай універсальнасцю? Гэтая фраза імгненна вяртае фокус на самога Абрама і яго народ. Яна стварае выразны падзел. Вось тыя, хто з табой, і вось тыя, хто супраць цябе. Стаўленне да Абрама і яго нашчадкаў становіцца крытэрыем. Каментары сам падкрэслівае, што народы застаюцца свабоднымі не ўходзіць у гэтае благаславенне. Гэта значыць, што благаславенне не з'яўляецца нейкім аўтаматычным непазбежным працэсам. Яно абумоўлена рэакцыяй іншых на абраны народ. Гэта хутчэй паказвае на цэнтральную ролю Ізраіля, а не на першапачатковы план благаславіць усіх без выключэння. Свабода адмовіцца, на мой погляд, сур'ёзна падрывае ідэю першапачатковага усеагульнага плана. Я не бачу тут такой ужо супярэчнасці. Свабода выбару ж не адмяняе універсальнасці прапановы. Прапанова адрасована ўсім народам зямлі, нават калі не ўсе яе ў выніку прымуць. Гэта як адправіць запрашэнне на вялікае свята ўсім жыхарам горада, той факт, што нехта можа праігнароўваць запрашэнне ці нават варожа да яго паставіцца, не робіць само запрашэнне менш універсальным па сваёй задуме, праўда? Больш за тое, менавіта гэтая свабода і надае драматызм усёй гісторыі. Божий план не з'яўляецца механічным прымусам, ён запрашае да супрацоўніцтва. А што да вашага галоўнага аргумента пра гістарычнае развіццё? Так, я лічу яго вырашальным. Вы робіце вялікі акцэнт на тым, што поўнае разуменне прыйшло толькі ў Вавілоне. Я згодная, што разуменне паглыблялася, што крызіс выгнання стаў магутным каталізатарам, безумоўна, але вы, мне здаецца, ігнаруеце іншую ключовую фразу з каментарія. На працягу ўсёй гісторыі Ізраіля Біблія застанецца вернай гэтаму першапачатковаму адкрыццю. Гэта ж прама пацвярджае, што адкрыццё, само зярно, сама ідэя адбылося ў самым пачатку, з Абрамам, а не праз 1000 гадоў. Вавілонскае выгнанне не стварыла гэтую ідэю з нічога, а хутчэй прымусіла Ізраіль вярнуцца да таго, што ўжо было ў тэксце, але, магчыма, ігнаравалася ці няправільна разумелася стагоддзямі. Яны, апынуўшыся на мяжы знікнення, нанова адкрылі той сэнс, які быў страчаны. Гэта было не нараджэнне ідэі, а яе адраджэнне і паглыбленне. Ну, тут я не магу з гэтым пагодзіцца. Выкарыстанне слова «адкрыцця» можа быць шматзначным. Але кантэкст, які дае каментарыі, вельмі выразны. Аўтар не проста згадавае вавілонскае выгнанне, а называе яго момантам, калі вернікі змаглі спасцігнуць усю правду. Падумайце, што гэта значыла для іх псіхалагічна і тэалагічна. Усё, што Бог абяцаў Абраму ў канкрэтным земным сэнсе, зямля, нашчадкі, як нацыя, храм як сімвал прысутнасці Бога, усё гэта было адабрана. Абяцанне, здавалася, было парушана. Адзіны спосаб захаваць веру ў гэтае абяцанне – гэта кардынальна перасэнсаваць яго. Яно не магло быць толькі пра нас і нашу зямлю. Яно павінна было быць пра нешта балейшае, пра нашу ролю для ўсёго свету. Гэта не проста тэалогія, гэта тэалогія выжывання. Сцвярджаць, што такое складное, вы ж пагадзіцеся, абстрактнае разуменне было такім жа ясным для качэўніка Абрама ў другом тысячагоддзі да нашай эры, гэта, на мой погляд, анахранізм. Мы праекцыем пазнейшае разуменне на ранні тэкст. Падходзім да вельмі важнага пытання – суаднасыны асабістых абяцанняў і універсальнай місіі. Вы сцвярджаеце, што Абрама матывавалі канкрэтныя зямныя рэчы – нашчадкі, вялікія імя, зямля. Безумоўна, чалавек не можа жыць аднімі абстракцыямі. Але каментары разглядае гэта як адзінае цэлае. Бог заклікае чалавека да шчасця. Аўтарка згадвае інтэрпрэтацыю Раши. Так, і гэта цікавы момент, які, на мой погляд, якраз падтрымлівае маю пазіцыю. Дазвольце скончыць. Вялікі сярэднявечны каментатар Раши, бадай самы аўтарытэтны тлумачальнік Торы ў юдаізме, інтэрпрэтаваў славы «ідзі сабе» як «ідзі для сябе, для твайго дабра і шчасця». Бог хоча шчасця для Абрама. Але і это ключавое, гэтае асабістае шчасце, гэтае благаславенне непарыўна звязана з місіяй. Адно немагчыма без другога. Асабістае благаславенне Абрама становіцца крыніцай і умовай благаславення для ўсіх. Ідэя «ідзі для сябе» не супярэчыць універсальнай місіі, а з'яўляецца яе неабходнай умовай. Толькі той, хто сам атрымаў благаславенне, хто сам шчаслівы, можа стаць яго каналам для іншых.
Місія не абстрактная, яна пачынаецца з канкрэтнага шчасця канкрэтнага чалавека. Гэта не альбо-альбо, а і. Гэта вельмі прыгожая канструкцыя. Але ці не разглядаеце вы тэкст праз прызму пазнейшай, ужо вельмі развітай тэалогіі? Давайте вернемся да чалавека Абрама. Усё апавяданне пра яго, якое ідзе далей у кнізе быцця, сканцэнтрована на адной драме. У яго няма сына. Усе яго думкі, усе яго дзеянні, усе дыялогі з Богам круцяцца вакол гэтага. Як ён можа стаць вялікім народам без спачынніка? Гэта яго цэнтральная праблема. У гэтым кантэксце фраза пра ўсе народы магла ўспрымацца ім і яго сучаснікамі проста як паэтычнае ўзмацненне, гіпербала, якая падкрэслівае веліч яго будучага роду. Ты станеш настолькі вялікім, што тваё імя будзе на вуснах ва ўсіх народаў. Гэта не літаральны наказ да глобальнай місіі, а спосаб сказаць, тваё благаславенне будзе неймаверна вялікім. Каментарый сам кажа, гэтага не зразумелі адразу. Гэта азначае, што першапачатковы акцэнт, першапачатковая ўвага была скірована на іншае, на асабістае і нацыянальнае выжыванне і росквіт. Універсалізм стаў велічным, але пазнейшым тэалагічным адкрыццём, калі Ізраіль быў гістарычна і духовна гатовы яго спасцігнуць. Да гэтага трэба было дарасці. Падсумоўваючы сваю пазіцыю, я хачу яшчэ раз падкрэсліць. Хоць глыбіна разумення, безумоўна, магла змяняцца і паглыбляцца з часам часу, сам тэкст закліку Абрама змяшчае яўнае і недвухсэнсоўнае ўказанне на універсальную місію. Фраза пра благаславенне всех народаў зямлі – гэта не пазнейшая рэдактарская ўставка ці паэтычная гіпербала, а фундаментальны элемент першапачатковага Божага плана. Яна вызначае увесь далейшы шлях гісторыі збавлення, выбранне аднаго чалавека і праз яго аднаго народа з самага пачатку мела на мэце не ізаляцыю, а служэнне, стаць благаславеннем для ўсіх. І гістарычныя крызы, як вавілонскае выгнанне, толькі дапамагалі вярнуцца да гэтай першапачатковай ісціны. У сваю чаргу я застаюся пры думцы, што хоць тэкст і мае такі патэнцыял, які раскрыўся пазней, прамое сведчанне з каментарыя пра вырашальную ролю вавілонскага выгнання паказвае, што яснае ўсведамленне універсальнасці было вынікам доўгага і складанага гістарычнага шляху. Першапачатковае ўспрыманне было непазбежна сканцэнтравана на стварэнні абранага народа, на выкананні канкрэтных зямных абяцанняў, якія былі зразумелыя і жыццёва важныя. Універсалізм стаў велічным, але пазнейшым тэалагічным адкрыццем, якое надало новы, больш глыбокі сэнс старажытнаму тэксту, адказам на гістарычную катастрофу, якая паставіла пад сумнеў усе ранейшыя ўяўленні. Гэта не адмаўляе велічы ідэі, але змяшчае яе ў рэальны гістарычны кантэкст. І вось гэтая розніца ў нашых поглядах паміж першапачатковай задумай і гістарычным усведамленнем, яна выдатна паказвае, насколькі шматгранным і невычэрпным з'яўляецца гэты, здавалася б, просты тэкст. Сапраўды. Ён ставіць перад намі фундаментальнае пытанне пра тое, як увогуле адкрываецца сэнс, ці ён цалком прысутнічае ў пачатковым зярні, чакаючы свайго часу, ці ж ён нараджаецца і разгортваецца ў дыялогу тэксту з гісторыяй. І гэты канкрэтны матэрыял, вядома, дае багатую глебу для далейшых разважанняў над гэтым.